Цяжка ўявіць, што ў сына ў будучыні можа быць нейкае інтымнае жыццё. Здаецца, што дзеці заўсёды будуць маленькімі. Так, некаторыя бацькі каментавалі свой страх і разгубленасць, бо іх дзеці з ранніх гадоў задаюць пытанні пра секс, сексуальнасць, гендер. І яны баяцца гаварыць пра гэта з дзецьмі, якія вырастаюць. Мы правялі даследаванне патрэб беларускіх бацькоў у тэме гендернага і сексуальнага выхавання дзяцей. І не проста так. Калі ў некай тэме ёсць страх, табу, адмаўленне, напрыклад, як пытанне гендера і сексуальнасці, абавязкова ўзнікае дыскрымінацыя, стыгматызацыя і гвалт. У Беларусі ўжо прыняты закон аб забароне прапаганды нетрадыцыйных сексуальных адносін, змены полу, педофіліі і чайлд-фрі, дзе адзін раз ставяцца чалавечыя адносіны і каханне з крымінальным злачынствам. Медыа-ініцыятыва гэта окей. Чым мы займаемся? Мы не бацькоўская арганізацыя і не квір-ініцыятыва, і нават не праваабаронцы. Мы займаем цікавую нішу ў беларускім актывізме. Робім нестандартныя інфакампаніі, якія працуюць з тонкімі сэнсамі і ўплываюць на глыбінныя перакананні, а таксама разбурваюць стэрэатыпы. Мы прапануем людзям глядзець на сітуацыю з розных бакоў, бачыць узаемасувязі, заўважаць дыскрымінацыю і актыўна ўдзельнічаць у тым, каб яе прадухіляць. Наша місія – зніжэнне дыскрымінацыі, стыгматызацыі ў дачыненні да ЛГБТК-персон у беларускім грамадстве. Бо толькі дэмакратычнае грамадства можа жыць без дыскрымінацыі, гвалту і страху. У гэтым годзе да 14 лютага мы зрабілі незвычайную кампанію «Каханне мая рэлігія» аб перасэнсаванні дня ўсіх закаханых. А кампанію распрацавалі на аснове нашага даследавання стыгматызацыі ЛГБТК+ людзей у беларускім грамадстве. Нам важна было зразумець страхі і болі людзей, бо менавіта з-за іх існуе непрыняцце іншых і стыгма ў дачыненні да нейкай групы людзей. У выніку за аснову кампаніі мы ўзялі зразумелае і яснае, важнае ў цяжкія часы паняцце – каханне. Кожная і кожны з нас – рэлігійны чалавек, ці атэіст, дэмакрат, ці прававых поглядаў, дзіця ці бацька, мужчына, жанчына ці небінарная асоба, усе мы верым у каханне. Каханне – каштоўнасць кожнай і кожнага. Але калі ж 14 лютага называецца днём усіх закаханых, і для нас усіх гэтая каштоўнасць важная, то чаму масавая культура і грамадства забярае і абмяжоўвае каханне? Гэта азначае, людзі гавораць пра агульнае каханне, каханне да блізкага, а потым раптам з'яўляецца але. Ці няма ў гэтым супярэчнасці? У рамках кампаніі мы прадавалі мерч з нашымі слоганамі. Каханне мая рэлігія. Нам усім тут ёсць месца. Мая сексуальнасць не абмяркоўваецца. Роўнасць розных шлюбаў – сапраўдны кайф. А сабраныя грошы ішлі на псіхалагічную падтрымку ЛГБТК+ людзей у Беларусі і падтрымку нашай ініцыятывы. Мы прадалі мерч на 1520 еўра. З іх 720 еўра пайшлі на падтрымку, а гэта было 25 псіхалагічных сесій для ЛГБТК+ асоб у Беларусі. Нас падтрымлівалі самыя розныя людзі, інфлюенсеркі і інфлюенсеры, вядомыя медыа. І мы зразумелі, праз каханне можна прыйсці да прыняцця. Мне здаецца, нам трэба падумаць, якую наступную кампанію мы можам зрабіць. Мне здаецца, ёсць вялікая колькасць бацькоў, з якімі мала хто ўзаемадзейнічае, і расце новае пакаленне, а стэрэатыпы ўсё не змяняюцца і застаюцца тымі, з якімі мы сутыкаліся заўсёды. А калі дзеці растуць і маюць погляды адрозненыя ад бацькоў, або, напрыклад, прыходзяць да бацькоў зрабіць камін-аут, бацькі іх адхіляюць, быццам яны чужыя людзі. Слухай, гэта добрая думка, бо калі грамадства дзяліць на традыцыйнае і нетрадыцыйнае, адбываецца палярызацыя. І тады людзям складана прымаць дэмакратычныя каштоўнасці, але затое лёгка верыць у прапаганду. Яшчэ закон о прапагандзе ЛГБТК+, ўсё пагаршае, бо там адзін раз ставіцца і педофілія, і чайлд-фрі, ўсё без разбору, у людзей будзе нейкая каша ў галаве, і гэта ўсё пагоршыць разуменне, прывядзе яшчэ да большай ненавісці, дыскрымінацыі усіх разам. Трэба зрабіць даследаванне патрэб і запытаў беларускіх бацькоў у тэме гендернага і сексуальнага выхавання.
каб зразумець, на чым увогуле заснованы страхі, болі, ненавісць. І мы падалі заяўку на конкурс ад Social Camp у сакавіку гэтага года. Яе адобрылі, і мы заняліся даследаваннем. Праз таргетаваную на Беларусі рекламу Instagram і Facebook мы сабралі 210 анкет, правялі 2 фокус-групы на 8 чалавек і 5 глыбінных інтэрв'ю. У выніку у якасным даследаванні прыняло ўдзел 223 бацькі. Больш паловы пытаных, 66,2%, пражываюць у Беларусі. Дадзеныя даследаванні нас саміх здзівілі. Беларускія бацькі зацікаўлены ў павышэнні сваіх ведаў па тэмах гендэрнага і сексуальнага выхавання дзяцей. 74,3% перыядычна нешта слухаюць і чытаюць пра гендэрнае і сексуальнае выхаванне. Дзякуючы глыбінным інтэрв'ю стала зразумела пра фарміраванне і ўплыў масавай культуры на цікавасць бацькоў на тэм гендера і сексуальнасці. Адзін з бацькоў падзяліўся. З гэтымі тэмамі блізка пазнаёміўся толькі праз серыял «Сексуальнае выхаванне» на Netflix. Да гэтага я ўвогуле не ведаў пра гендэр, сексуальную разнастайнасць, нідзе ў СМІ і масавай культуры не асвятляліся гэтыя падзеі. Беларускія бацькі хацелі б часцей гаварыць з дзецьмі на тэмы гендера і сексуальнасці, але не робяць гэтага з-за недахопу ведаў, надзейных крыніц інфармацыі, дапаможных прадуктаў, такіх як кнігі, гульні, мульцікі, а таксама страху грамадскага асуджэння і ціску. У адным з глыбінных інтэрв'ю мама падзялілася. Дзеці пасля абмеркавання тэм гендера і сексуальнасці дома пачнуць абмяркоўваць гэтыя тэмы ў школе з аднагодкамі, што можа выклікаць непаразуменне з боку бацькоў і настаўнікаў. У той жа час 92,9% апытаных лічаць, што на тэмы гендера і сексуальнасці дзецьмі павінны размаўляць бацькі. Беларускія бацькі лічаць, што размовы аб гендеру і сексуальнасці ўплываюць на блізкасць паміж бацькамі і дзецьмі. Падчас такіх размоў дзіцяці можна даць адчуванне прыняцця. Што бы не здарылася, як бы ты сябе не адчуваў, або абраў адносіны з кімсьці. Мы цябе прымаем. Пры гэтым апытаныя часта сумам узгадвалі сваё дзяцінства і што з іх бацькамі так і не адбылося размовы аб фізіялогіі, першым сексе, засцярогі, мастурбацыі, менструацыі. Так мы зразумелі, што і тут важную ролю можа адыгрываць каханне. На адным з глыбінных інтэрв'ю матуля 9гадовага сына дзялілася, што баецца страціць кантакт і сувязь з дзіцём, бо чым старшэй ён становіцца, тым больш ён сепаруецца ад яе, што натуральна і правільны працэс. Таму у сваіх размовах з сынам яна імкнецца данесці да яго важную думку і кожны раз кажа: «Я заўсёды на тваім баку». І гэта не проста словы, не проста думка, гэта аснова дэмакратыі ў грамадстве. Быць прынятым розным і любым, без выключэння. І дэмакратыя ў гэтым сэнсе пачынаецца не з дзеяздольнага ўзросту ці ўзросту, калі табе дазволена галасаваць. Яна пачынаецца з прыняцця ў сям'і, садку, школе, універсітэце. Мы глядзім на нашы даследаванні не толькі як на патрэбы бацькоў. Мы ідзем далей, у больш глыбокія сэнсы і перакананні, каб знайсці прычыну болю. Але часта гэта прычына не любоў і непрыняцця. І таму нашу наступную інфакампанію, якая стартуе восенню 2024 года, мы назвалі «Я заўсёды на тваім баку». Яна распрацавана на аснове даследавання патрэб беларускіх бацькоў у тэме гендэрнага і сексуальнага выхавання дзяцей. Мы разумеем, што пазітыўныя змены ў грамадстве не наступяць вельмі хутка, але мы бачым, як беларускае грамадства ўсё ж мяняецца на нашых вачах, паступова становіцца больш адкрытым, дэмакратычным і талерантным. І гэта нас вельмі матывуе працягваць працу, прыдумляць арыгінальныя рашэнні. І так, крок за крокам змены прыйдуць.